ведаеце, што пачытаць? Сёння ў нас фантастычная пятніца. Безумоўна тое, што чытанне прыносіць чалавеку карысць, але больш за ўсіх карысці атрымліваюць аматары фантастыкі. Менавіта гэты жанр літаратуры паляпшае памяць і ўсведамленне чалавекам сваіх учынкаў. Фантастыка дазваляе шукаць новыя ідэі і ўвасабляць іх у рэальнасць. Незлічоныя скарбы таямнічай пячоры Дмітрыя Саўчыка. Кніга самага малодшага фіналіста конкурсу «Новая беларуская фантастыка». Яна складаецца з 2 казак фэнтэзі. Кніга насычаная прыгодамі і чарамі, здатная ўтрымліваць увагу чытача. Разам з адважнымі героямі кнігі чытач спускаецца ў чароўную пячору на пошукі незлічоных скарбаў. Адпраўляецца ў неверагоднае падарожжа па прасторах паўночных